У раённым доме культуры пачалася падрыхтоўка да рэспубліканскага фестывалю ў Александрыі. У рэжыме рэальнага часу онлайн прайшла рэпетыцыя. Першыя гледачы – прадстаўнікі абласной творчай групы па падрыхтоўцы да фестывалю. Падрабязнасці далей. У раённым доме культуры пачалася падрыхтоўка да рэспубліканскага фестывалю. Александрыя збірае сяброў. На гэтым тыдні наш раён прадэманстраваў канцэпцыю свайго выступлення прадстаўнікам Магілёўскага абласнога навукова-метадычнага цэнтра ў онлайн-рэжыме. Фае дома культуры стала рэпетыцыйнай пляцоўкай, а інтэрнэт звязаў Шклоў і Магілёў. Мы за основу берем фабрику «Спартак», потому что только в нашем районе, среди Могилевской области, есть такая фабрика. Ее основатель Кривошеев создал эту фабрику. И бумага сейчас востребованная везде. И вот мы предложили такую идею взять бумажные костюмы. Несколько костюмов мы уже изготовили. У нас больше 50 эскизов. Воплотить в жизнь придется только 30 самых лучших, и которые будут красиво смотреться на моделях. И мы, в принципе, будем развивать эту свою историю бумажной фабрики «Спартак», потому что это прошлое, это настоящее, и в этом есть будущее. Ужо, дарэчы, гатовыя некалькі сукенак. Іх таксама прадэманстравалі, але пакуль толькі на манекенах. Матэрыял – папера. Каб нарад глядзеўся выйгрышна, мастакі выкарыстоўвалі газетную паперу. На пашыў адной сукенкі пайшло, дарэчы, каля 80 асобнікаў розных выпускаў газет. Из картона сделан каркас, это клей и бумага. Потом из газеты мы сделали вот такие веера. Из газеты скрутили розочки. А журналов, так как они более красочные и нарядные, мы сделали цветочки и украсили это платье. Вот такое оно получилось. Наперадзе яшчэ шмат працы па падрыхтоўцы да фестывалю, але ўжо бачна цікавая задумка нашых рэжысёраў у прадстаўленні Шклоўскага раёна.